Добрай раніцы, дарагія сябры, паплечнікі, аднадумцы, журналісты, гледачы. Вітаю вас на другім дні канферэнцыі «Новая Беларусь 2024». Я ведаю, што нас глядзяць шмат людзей з Беларусі. І учора вечарам мне напісала адна з гледачак з невялікага мястэчка і папрасіла перадаць удзельнікам канферэнцыі наступныя словы. Я гляджу на вас усіх з болем і радасцю. Вы, мае мілыя і дарагія, наша надзея. Надзея тых, хто працягвае барацьбу ўнутры краіны. Вы даеце надзею, што ўсё недарэмна. Але прашу вас, пераставайце ныць і скардзіцца. Гэтым бурчаннем вы дэматывуеце і сябе, і ўсіх нас, хто ўнутры краіны. Мы не здаліся і не змірыліся. І не трэба казаць, што ў Беларусі нічога не робіцца. Мы робім больш, чым вы можаце сабе ўявіць. У нас тут няма голасу. Будьце нашым голасам. Такая вось зваротная сувязь. І, канешне, гэтая жанчына мае рацыю. Мы не маем права падвесці усіх тых, хто на нас разлічвае. Мы не маем права казаць, што ўсё скончана, нічога не атрымалася, разыходзімся. Бо гэта не толькі адкіне нас назад на шляху да пераменаў, гэта і перакрэсліць усю тую вялікую справу, якая была зроблена вялікім коштам і высілкамі. Мы таксама не маем права падвесці тых, хто ў турмах. Мы павінны змагацца за вызваленне кожны дзень. Палітвязні – гэта наш агульны боль, і гэта асабісты боль кожнага. Мне хочацца абняць усіх ахвяр. Сыноў праваабаронцы Паліны Шарэнды-Панасюк, якую мусілі вызваліць, але працягваюць катаваць. Дзетак актывісткі Антаніны Канавалавай, якая знаходзіцца за кратамі разам з мужам. Маму праваабаронцы Насты Лойкі, у якой нікога няма, апрача дачкі. Тэма палітвязня гучыць на кожнай маёй сустрэчы і ў кожным выступе. Мы праводзім і непублічныя сустрэчы, і вялікія канферэнцыі, дзе на самым высокім узроўні абмяркоўваем, як выцягнуць людзей з турмаў і як дапамагчы іх сем'ям. Вялікую працу робяць беларускія праваабаронцы. Падымаюць пытанне палітвязня ў ААН і міжнародных арганізацыях. Ініцыятывы дастаўляюць дапамогу тым, хто ў Беларусі. 2 месяца таму Крысціна Шаянок і Офіс дэмакратычных сілаў у Празе правялі вялікі міжнародны кангрэс па беларускіх палітвязнях разам з амбасадай США. Мы абмяркоўвалі спосабы вызвалення людзей з турмаў. Пры падтрымцы Нарвегіі і Швецыі мы запусцілі міжнародны гуманітарны фонд падтрымкі рэпрэсаваных, і сёння адбудзецца яго прэзентацыя. Важна, каб кожны разумеў, для чаго ён створаны, як ён дапаможа беларусам і хто зможа разлічваць на падтрымку. Я спадзяюся, ў гэтым годзе будзе паўтораны марафон у падтрымку палітвязням. І я дзякую арганізатарам, удзельнікам і медыям, якія яго падтрымалі. Я вітаю ініцыятыву нашай дыяспары правесці глабальную эстафету салідарнасці. Гэта дапаможа вярнуць пытанне палітвязняў на міжнародны парадак дня, дапаможа нам выбудаваць новыя сувязі з міжнароднымі партнёрамі, а таксама нагадае нам, беларусам, як мы любім і ганарымся сваёй спадчынай. Таму, як змабілізаваць міжнародную падтрымку для Беларусі, а таксама падтрымаць беларусаў у выгнанні і беларускія ініцыятывы, будзе прысвечана адна з дыскусіяў сёння. А самае важнае, каб мы дзейнічалі як адна супольнасць і дапамагалі адзін аднаму. А пачнем мы сёння з размовы пра беларускіх добраахвотнікаў і беларускіх ветэранаў, як іх падтрымаць. І Вадзім Кабанчук, які учора далучыўся да кабінета, будзе цэнтральнай асобай у гэтай працы.
Я радая, што ў дыскусіі прыме ўдзел вялікі сябра Беларусі, пасол па асаблівых даручэннях Ігар Кізім. Тое, што афіцыйны прадстаўнік Украіны бярэ ўдзел у нашай канферэнцыі, паказвае, што з боку Украіны ёсць інтарэс будаваць дружныя адносіны з дэмакратычнымі сіламі. Мы ўсё часцей чуем ад украінскіх палітыкаў і ў прыватнасці ад прэзідэнта Зеленскага пра Беларусь. Я радая, што Украіна адрознівае беларускі рэжым і беларускі народ. Сёння мы таксама абмяркуем сітуацыю ў Коардынацыйнай радзе, як яе ўзмацніць і як зрабіць яе працу карыснай. Я хочу падзякаваць усім дэлегатам і дэлегаткам кожнай фракцыі за тое, што ўзялі на сябе вялікую адказнасць і рызыку. Я радая, што учора мы падпісалі пратакол узаемадзеяння паміж асноўнымі структурамі дэмакратычных сіл. Гэта зробіць, я спадзяюся, нашу працу больш зладжанай, скаардынаванай і больш эфектыўнай. Дарагія сябры, давайце скарыстаем гэты час на канферэнцыі, каб знайсці новыя ідэі, пабудаваць новыя кантакты і натхніць аднаго врэшце рэшт. Зычу нам усім плённага дня. Зараз да працы. Жыве Беларусь. Нацыянальная лідарка Беларусі Святлана Тихановская.